Вітанкі, гэта Вова. І ў самае светлае свята у яго быў маленькі сакрэт. Ён вельмі любіў толькі верхнюю частку кулічоў. Аб чым было не прынята гаварыць. А цяпер у яго няма сакрэту. З велікоднымі вяршкамі ён з вялізным задавальненнем смакуе любімую частку куліча цалкам. Толькі ў 2 гуся. Традыцыі гэта добра, але смачней лепш.